Евангелле паводле Лукі. Калі Езус маліўся ў самоце, былі разам з ім вучні. Ён спытаўся ў іх: «Кім лічаць мяне людзі?» Яны сказалі ў адказ: «Яным Хрысціцелем, іншыя Іллёю, яшчэ іншыя кажуць, што адзін з даўніх прарокаў уваскрос». Тады ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» Пётр, адказваючы, сказаў: «Месіяй Божым». Але ён, забараніўшы ім, загадаў нікому не казаць пра гэта, кажучы, што Сын чалавечы павінен шмат выцерпець і быць адкінутым старэйшынамі, першасвятарамі і кніжнікамі, і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. А ўсім сказаў: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною, бо хто хоча жыццё сваё ўратаваць, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той уратуе яго».